Вітаю сябры, збіраемся патрошку. Бачу, два чалавекі ўжо ў чаце. Сёння у нас трошкі на вуліцы дождж, таму буду сёння з вами размаўляць з прыватнай кватэры, канспіралагічнай. Усё як мы любім, патрошку збіраемся, робім распаўсюд. Ставім, канешне, падабайкі, і сёння галоўныя навіны, і таксама мы сёння паразмаўляем пра нашых сяброў і трошкі павернемся ў падзеі таго года мінулага, таму што роўна ў гэты час, год таму, пачыналіся ўсе ключавыя падзеі ў Беларусі, у якіх я непасрэдна прымала ўдзел, нягледзячы на тое, што БТ сцвярджае, што мяне там не было, іх там нет, і я там дзейсна прысутнічала з камерай, і ў хуткім часе дадам тыя відэа з архіва, якія ёсць на маім канале, дзеля таго, каб мы маглі павярнуцца ў падзеі мінулага года і паглядзець насамрэч, што адбывалася ў Беларусі і што стала трыгерам для тых падзей, якія мы зараз назіраем у маёй краіне. Збіраемся патрошку, пішыце, калі ласка, як гук, як трансляцыя, таму што учора былі пэўныя праблемы з інтэрнэтам, я выхожу з тэлефона, а не з ОБС-кі на кампутары, таму могуць быць некаторыя затыкі ў трансляцыі. Так, бачу на сваім кампутары, што ёсць трансляцыя, цудоўна, калі ласка, распаўсюджваем. Аксаначка, вітаю, Сцепан, вітаю, збіраемся патрошку. Зараз уключаю вам прыгожую музыку, усё як мы любім. На жаль, не магу разгартаць свой экран для того, каб паказаць, што ў мяне адбываецца на кампутары, але тым не менш, усе падзеі, канешне, мы сёння абмяркуем і зробім некаторыя вынікі і, канешне, будзем заклікаць беларусаў да некаторых дзей, якія могуць прыскорыць час ратавання нашай краіны. Таму чудовы звук. Ну, шчыра кажу, у мяне зараз вось гэта маленькая прылада, яна набагата лепей за кампутар, якой у мяне ёсць. Я шчыра дзякую сябру Гордану Шамбаю, таму што ён мне выбраў вельмі бюджэтны варыянт, проста афігенна бюджэтны варыянт тэлефона, якой, ну, на мой погляд, дае фору усялякім наварочаным гаджетам, якія прадаюцца проста за шалёныя кошты. Так маленька распавяду, памяці ў тэлефоне 128 гігабайт, і гэтага мне вельмі хапае дзеля таго, каб маніторыць навіны і зберагаць тое важлівае, што мне неабходна для працы. Шчыра кажу, Гордан Шамвэй, пан Ватан, дзякуй шчыра, сябра, за тое, што ты своечасова адрэагаваў на мой запыт, калі я шукала сабе прыладу. І, да, абраў, напэўна, лепшае з таго, што можна было абраць на той бюджэт, якой у мяне быў на той час. Ромул, вітанечка, вітаю. Слухаем музычку, патрошку збіраемся, і я пакуль буду распаўсюджваць стрым, таму што вельмі важліва, каб мы сёння сабраліся, сёння падзеі вельмі цікавыя. Алексей Власов, вітаю, чат, вітаю. Слухаем музыку, глядзім на мяне.
Праслухалі цудоўную песню. Яна з ноутбука трошкі не хацела перазвантажваць у тэлефоне ўсякія штукі, таму што як заўсёды у мяне ўсё зляцела. Вы ж ведаеце, што рукі ў мяне растуць з плячэй, таму мне заўсёды ўсё злетае. Алексей Власов, вітаю, Сергій Касяк, вітаю, што там у нас выдалі ў паведамленне, напэўна, напісаў Хелен праз расійскамоўную клавіатуру. Сергей, выправляйся, жартую, канешне, вітаю, сябра, вельмі прыемна бачыць. Ірына Павлова, вітаю. Мне вельмі прыемна бачыць новых людзей, таму што канал трошкі быў у застоі з-за гэтых долбаных страйкаў, немагчыма было выйсці. Вітаю, Соненька, вітаю. Не хацелася страціць просто канал, і вось невялічкі тэрмін, неабходна было пасядзець, падумаць на тым, у якім фармаце далей будзем працаваць, але, ну, як заўсёды, мы ж не зменьваем, мы стабільны, заўсёды навіны, што адбываецца ў Беларусі. Сёння на маім тэлеграм-канале увесь дзень ідуць посты, рэпосты пра тое, што ідуць масавыя затрыманні журналістаў, зносяцца рэсурсы вядомыя ў Беларусі. Сёння асноўная атака пайшла на рэсурс Тутбай. Гэта адзін з найвядомейшых, скажем так, рэсурсаў Беларусі. Астатні час яны былі ў інтэрнэт. Таксама у нас ёсць рэсурс АВБай. Таксама ён сёння папаў пад раздачу. Велічэзная колькасць рэсурсаў сёння кіраўнікі затрыманыя, зараз будзем гэта ўсё разглядаць. Адзінае, што хацела бы я пачаць з такой маёй, мабыць, майго меркавання, што я бачу, як агонія, яна, на мой погляд, ужо проста ў піку, таму што настолькі баяцца любога інакамыслення ў Беларусі, гэта проста, сябры, я вам хочу сказаць, трэш, таму што я кожны дзень назіраю за сітуацыяй, і я не ведаю, што рэжым яшчэ можа выкінуць, разумееце? Я не хацела бы ўжо так будаваць гэтыя лагічныя ланцугі да піку, да, таго, што адбывалася 37-38 год. Дзейсна, Беларусь зараз апынілася у... Мы казалі аб гэтым год таму, мы казалі аб гэтым паўгады таму, мяне звінавачвалі ў тым, што генацыду ў Беларусі ніякага няма, усё гэта не падпадае пад нейкія там крытэрыі генацыду. Так я вось бы хацела нагадаць, учора спецыяльна залезла ў крымінальны кодекс Рэспублікі Беларусь у сувязі з тымі падзеямі, якія адбываюцца ў Беларусі з анкахворымі і хворымі людзьмі, якім неабходна тэрмінова надаваць зараз дапамогу. Дык вось артыкул 127 генацыд крымінальнага кодексу Рэспублікі Беларусь глаголіць наступнае, што дзеянні, якія здзяйсняюцца з мэтай планамернага знішчэння поўнасцю або часткова якой-небудзь расавай, нацыянальнай, этнічнай, рэлігійнай групы або групы, вызначаныя на аснове любога іншага адвольнага крытэра шляхам забойства членаў такой групы або прычыненнем цяжкіх цялесных пашкоджанняў або наўмыснага стварэння жыццёвых умоў, разлічаных на поўнае або частковае фізічнае знішчэнне такой групы, альбо гвалтоўнай перадачы дзяцей з адной этнічнай групы ў іншую, альбо прыняццё мер па перашкаджэнні дзетараджэння ў асяроддзі такой групы, называецца генацыдам і караецца пазбаўленнем волі на тэрмін ад 10 до 25 год або пажыццёвым зняволеннем або смяротным пакараннем. Я калі перачытывала гэты артыкул, я шчыра кажу, вось якую пазіцыю не вазьмі, усё гэта зараз тычыцца Беларусі. Мы бачым, што ідзе знішчэнне планамернае беларускага генафонду. Ковід забівае. У турмах спецыяльна садзяць людзей у ковідныя камеры, там, дзе ёсць захварэўшыя. Я не кажу, што людзі, якія захварэлі, дрэнныя. Ублюдкамі являюцца тыя людзі, якія да хворых людзей садзяць здаровых, і такім чынам яшчэ больш капіталізіруюць гэтую хваробу сярод насялення Беларусі. Таму што людзі, якія выходзяць з-за крату, такое таксама адбываецца, яны нясуць хваробу ўжо ў масы, да сваіх сямей, да крам, у якія яны ходзяць дзеля таго, каб закупіць нейкае харчаванне. І ўсё гэта называецца генацыдам.
онкахворыя, якія зараз тэрмінова патрабуюць дапамогу і ім іх не надаюць, яе не надаюць, прабачце, гэта планамернае знішчэнне людзей. Гэта запланавана, гэта робіцца спецыяльна. Цяпер, калі ласка, абскардзіце мае меркаванні, што ў Беларусі адбываецца сапраўдны генацыд у 21 веку, у цэнтры Еўропы. Таму сёння мы будзем шмат заклікаць, і першае, да чаго я хацела бы заклікаць увесь сусветны наш бомонд. Калі ласка, у вас на вачах зараз спробуюць знішчыць цэлую нацыю праз хваробы, праз ненадання дапамогі, праз катаванні ў турмах. У нас ёсць справы, у якіх людзей пакалечылі фактычна падчас падзей, якія адбываліся ў жніўні 2020 году, і гэтыя людзі на сёння не атрымалі медычную дапамогу, і іх жыццю таксама існуе пагроза, таму што несвоечасова аказаная дапамога можа прывесці да летальнага ісходу. І пакуль мы будзем соображаць наконт санкцый, я просто заклікаю, па-першае, прыпыніце гандаль з беларускім бокам, тому што гэта ідзе прамое фінансаванне сілавых структур. Зараз на развіццё Беларусі нічога не выдзяляецца. Па-другое, санкцыі павінны быць не проста прыватныя, а ўся гэтая шушара, якая знаходзіцца ў атачэнні Лукашэнкі, яны не проста павінны лішацца нейкіх магчымасцей. Яны увогуле, як Макей трапіў ва Ўкраіну, хто яму дазволіў гэты шлёндры лукашысцкай сюды заязджаць? На падставе чаго ён прыехаў? Санкцыі так працуюць, санкцыі так не працуюць. Калі гэтыя мразоты будуць за калючым дротам сядзець у сябе, якой яны стварылі, вось гэта будзе эфектыўна. Усе міжнародныя арганізацыі павінны зараз адгукнуцца на той генацыд, які адбываецца ў Беларусі. Я да гэтага заклікаю, гэта вельмі важліва. У нас зараз фактычна беларускі генафонд целенаправлена забіваецца. І гэта тэма не павінна сыходзіць на аніводную секунду. Таму, калі ласка, звяртайце на гэту увагу. На сваім тэлеграм-канале я пастаянна раблю рэпосты. Уся інфармацыя, якая надаецца ў эфір, яна з'яўляецца раней на маім тэлеграм-канале, тому што інфармацыя паступова ідзе процягам дня, і, вядома, мы яе ўжо акумулюем на вечар для таго, каб у карацейнішкім выглядзе падаць як навіну. Так што, да, сябры, гэта важлівая тэма. Наконт нашых захварэўшых, якія знаходзяцца ў турмах, Слава Сікора зняў ужо 3 ролика, здаецца, вось 4-й на падыходзе, я трошки не паспяваю за ім, на жаль, але таксама будуць на маім канале, просто фізічна, тэхнічна, ён хутчэй за мяне, ён рэжысёр, ён умее з усялякімі прыладамі працаваць. Я, на жаль, пакуль яшчэ не такая шустрая, як ён, таму у мяне гэта адбываецца трошки з затыкам, але тым не менш, я яго так спрабую дагнаць. У Славы Сікора ўжо выйшлі рускамоўныя версіі ролікаў, можна іх посціць, можна іх браць з каналу, распаўсюджваць. Калі ласка, не заставайцеся з боку гэтай сітуацыі. Любая падтрымка зараз нам вельмі важлівая. Я пра гэта казала год таму, я пра гэта кажу зараз, нічога не змянілася. Мы вядзем барацьбу, барацьба трывае, ніхто лапкі не склаў, ніхто не сказаў, што ўсё, мы стаміліся. Я заўсёды ў галаве трымаю, калі мне кажуць, што, напэўна, вось гэтая беларуская гісторыя, яна цябе выматала, безумоўна, яна нас выматвае. Але я нагадаю, што ва Ўкраіне 8-й год ідзе вайна, і тут ніхто не крычыць пра тое, што ён стаміўся. Людзі проста робяць сваю справу, хто як можа, інфармацыйная падтрымка, фізічная магчымасць, да, хто зараз абараняе мяжу. 8 год. Я заўсёды ў галаве трымаю, што я не магу распісацца ў тым, што я стамілася, таму што вось за 8 год яны не стаміліся, а мы тут за год уже, разумееце, соплі слёзы, о боже мой, мы прагралі. Мы не прагралі вайну. Вось тое, што зараз адбываецца, гэта новы ўзровень рэпрэсій, якія фізічна не даюць людзям магчымасці свае правы здзейсняць. Гэта права на свабоду слова, на свабоду выказвання, гэта забаронена. Сёння будзем разбіраць кейс Тутбая, то, што адбываецца ў Беларусі, і вы зразумееце, што жахлівая сітуацыя, таму што ўсё,
Вось засталося толькі налепіць скотч на рот і нічога ўвогуле і вачыма не маргаць, таму што гэта таксама небяспечна. Не дай Божа, дзесьці капілярчык лопнець у вачах, вас вінавацяць у тым, што вы праводзіце пікет з не з з не з як яны кажуць, з незарэгістраванай сімволікай. Так што ў каго з вачамі могуць быць праблемкі ад таго, што ён шмат сядзіць за кампутарам і глядзіць мае стрымы, калі ласка, акулярчыкі адзявайце, таму што гэта можа закончыцца для вас 15 сотнямі арышту. Ситуация такая себе. Так, давайте с вами трошки крутишины падают духом. Мы не будем падать духом, еще раз скажу, не дочекаются, наадварот. Ну, мы больше партизаним зараз відомо, тому що умови, які ствараються у Білорусі, не дазваляюць, ну, за мяжы вельмі лёгка падставіць людзей, таму мы тут робім усё вельмі асцярожненька і тихенечко, каб нас не падла подловили на рэчах, якія мы здзейсняем. Ідзе дапамога, мы не адмаўляліся ні ад беларусаў, ні ад беларускіх падзей, таму потихенечку, патрошку мы працуем. Сёння ўзялі яшчэ кейс новы, кейс цяжкі ў Беларусі, але вось мы ўжо сагласавалі, што мы далучымся да падтрымкі, і я спадзяюся, што, мабыць, калі-небудзь вы даведаецеся, якой цудоўнай сям'і мы дапамагаем, будзем дапамагаць, таму што сёння сагласаванні былі. Вось, таму ўсё патрошку. Не расстраиваемся, ніколі не здаемся, таму што ў той час, калі мы кажам, што мы стаміліся, Оленка, як твої справи, сонце? Нормально. З вами, нарешті, вось мне Гордон Шамвей параіў такую прыладу набыць. Я яе набыла, уже адрэагавала сабе, тут адрэгулявала, можна сказаць, камеру, тому што трошки яе трэба было падшуршаць, каб яна фокус лавіла. То бок, ну, такая прылада моцная і вельмі бюджэтная, шчыра кажу. Калі, ну, вось, калі-небудзь распавяду, што ў мяне за такая цудоўная, такой маленькі кампутер у руках, і колькі ён каштуе, я просто была здзівована. І я яшчэ раз скажу, што я там замазана з мяне кава Гордона Шамвея, тому што ён, ну, дзейсна, так, видите, параіў нешта карыснае. Я зараз бы хацела звярнуцца да рэсурсу «Вясна» для таго, каб мы сёння адсачылі з самага ранку, просто літаральна з самага ранку пачаў рвацца Тэлеграм, ад таго, што пачаліся ператрусы у рэсурса Тутбай, і мы сёння ўвесь дзень адсочваем. Гэта кранулася некалькіх кампаній, і таму, сонце, я рада, што з табою пазнаёміўся асабіста. Мне вельмі таксама прыемна, сябры, што вы ў мяне ёсць. Гэта вельмі важліва, калі ты адчуваеш падтрымку сягульную, і гэта дае насправдзе сіл ганяць ва ўсю моц. Таму я шчыра дзякую маёй аўдыторыі, нягледзячы на тое, што некаторы час не было стрымоў, некаторы час я не выходзіла ў эфір. Я была занята ў іншым праекце, і зараз праекты, якія мы вядзем, яны таксама час забіраюць, але тым не менш усе людзі там на Facebook дзесьці мы сустракаліся, Instagram, і што самае цікавае, вось літаральна недавно мне напісаў знаёмы, я не бачылася з ім, ну, год 5, напэўна. Ён мне напісаў: «Лена, я бачу цябе ў стрыме, ты такая молодец». Я думаю, які ў стрыме, ну, не бачу, у мяне стрымоў няма ўжо доўгі час. А дзесьці, вось дзесьці на рэсурсах я папалася яму, ён мяне згадаў, знайшоў у Інстаграм і проста падзякаваў за тое, што я раблю. І, ну, гэта моцна матывуе, тому што ты так разумееш, што так, там сочаць за табой, там глядзяць, што ты робіш, таму гэта важлівая гісторыя. І гэта было адным з матыватарам павяртацца мне ў эфір, таму што, ну, тэхнічна я, на жаль, пакуль не вельмі клёвая, як Олекса, мой кум, але ўсё папераду, я ўпэўнена, тым больш, што зараз ужо больш-менш стабільная сітуацыя ў мяне ва ўкраіне. Мы так ужо, можна сказаць, тут асвоіліся, і самае смешнае, што я вам так па сакрэту скажу, мае дзеці сказалі, што яны павярнуцца ў Беларусь дзеля таго, каб забраць рэчы і павярнуцца ў Украіну. То бок яны неяк так разглядаюць Украіну ўжо з іншага боку. На пачатку нам было трошкі цяжка, таму што яны ў мяне рускамоўныя, але
Згадав, коли ми з тобою познайомилися, коли ти шпаклювала стіну вдома. Ну так, відома історія у Discord. А, так, я вдома робила ремонт самостійно. Інна, вітаю. Допомога родинам загиблих. Тут дякую, Оксаночка. Так, це важлива тема. Ми притягуємо підтримувати проєкт допомоги нашим сім'ям загинутих героїв. Дійсно, єдине, що я вже спомпувала собі Streamlab на телефон, я поки не розібралася, як він працює тут, тому, мабуть, у хуткім часі ми ось цю пляцовку перекинемо сюди, і коли у мене технічно буде отримлюватися працювати з телефону на Streamlab, буде кльово, тому що ми зможемо тоді з телефону спокійно йти у рулетку і там працювати уже далі. Поки у такій інформації, я міркую, що ви на мене не ображаєтеся, і все буде окей. Загубила думку, что хотела сказать. Ладно, повертаемся до весны. Весна сегодня отсочивая весь день, что отбывается с порталом Тутбай. От себе скажу, что Тутбай это был той інфармацыйны ресурс, який даваў фінансавую аналітыку. Яна была не разгорнутай па меркаваннях, яна была статыстычна правільная, то бок яны бралі параўнанні папярэдніх гадоў, яны бралі аналіз дадзеных тое, што дае Нацыянальны банк, і вось на падставе гэтага з Тутбаем вельмі было цікава працаваць, і плюс навіны, якія размяшчаліся на Тутбае, і плюс інфармацыйныя нейкія рэсурсы, якія яны дадавалі, гэта інтэрв'ю, гэта аналітыка падзей, якія у Беларусі адбываюцца. Таму Тутбай важлівы рэсурс. Ну і вось сёння ён пад прэсінг таксама трапіў. Я не здзівована, шчыра кажу, таму што мы бачым агонію абсалютна рэжыму. І вось для беларусаў, на мой погляд, зараз наступае той чарговы шанец, калі маленькі крок можа прывесці да вялікіх падзей і перамога будзе за намі. Я трошки пазней распавяду аб гэтым. Гэта мае прыватныя меркаванні, я не працую па нейкіх метадычках, і часцей за ўсё мае меркаванні разыходзяцца з усеагульнымі, але тым не менш, як паказвае практыка, бывае так, што я таксама бываю права. Так, што ў нас давала вясна на сёння? Як паведамляе сам рэсурс Тутбай, у офіс прыйшлі сілавікі. Гэта было зранку. Адразу некалькі рэдактароў Тутбая паведамляюць пра то, што да іх прыйшлі супрацоўнікі ДФР. ДФР гэта дэпартамент фінансавых расследаванняў. У тым ліку да галоўнай рэдактаркі Марыны Золатавай таксама Тутбай піша, што акрамя таго не адказваюць на званкі супрацоўнікі рэдакцыі, якія былі ў офісе. Ужо вядомы спіс затрыманых людзей. Сілавікі выламалі дзверы на паверсе, дзе жыве галоўная рэдактарка Тутбая Марына Золатава. Відавочцы кажуць, што гэта было прыкладна о 10 гадзіне 20 хвілін зранку, тому што быў моцны шум і грукат. Таксама паведамляецца, што прадстаўнікі ДФР прыйшлі ў офіс Хостер. Гэта пацвердзіў сузаснавальнік партала, прабачце, Кірыл Волошин. І абнаўленне прыйшло не так даўно. Дырэктарка кампаніі Хостербай затрымана пасля ператрусу. Гэта паведамляе Медыязона. Сергея Павалішева вывелі з офіса, у якім праходзіў ператрус, і пасля 15 гадзіны дня супрацоўнікаў кампаніі сталі выпускаць з кабінету ў іх офіса. Там яны сидзелі пад наглядам сілавікоў падчас ператрусу. Еўрарадыё таксама паведамляе, што дзверы рэдакцыі Тутбай запечатаныя поліэтыленам і зафарбаваныя балончыкам з унутрашняга боку. Таксама паведамляюць, што ў офісе av.by таксама сілавікі, тэлефоны на сайце кампаніі не адказваюць. Супрацоўнік av.by паведаміў, што ў іх была планёрка па онлайн-сувязі, і ў нейкі момант ён пачуў шум і выкрыкі, каб усе выключылі тэлефоны. Пасля гэтага сувязь знікла, і ўдзельнікі онлайн-сустрэчы, якія, як мяркуецца, былі ў офісе, перасталі выходзіць на сувязь. Да гэтага моманту супрацоўнікі av.by не ведаюць, што адбываецца ў іх офісе. Таксама вядома, што пасля ператрусу быў затрыманы дырэктар av.by Зміцер Геранін.
Так, ну і на астатнюю гадзіну давайте паглядзім, што у нас тут адбываецца. На 19 гадзін 18 траўня вядома, што ў цэнтральным офісе Тутбая працягваецца ператрус. Супрацоўнікі, якія раніцай прыйшлі на працу, ўсё яшчэ не выходзяць на сувязь. Па апошняй інфармацыі затрыманы як мінімум 14 чалавек. Гэта галоўная рэдактарка Марына Золатова, генеральная дырэктара Людміла Чэкіна, галоўная бухгалтарка Анжела Асад, намесніца бухгалтаркі Марына Новік, намесніца дырэктаркі Ірына Рыбалка, дырэктарка па персаналу Надзея Адамович, намеснік галоўнай рэдактаркі Максім Гайко, журналістка Алена Толкачова, інжынер-праграміст Віталь Каліноўскі, бізнес-аналітик Вадзім Трусаў, начальніца аддзела маркетынгу Ганна Заяц, начальніца аддзела продажу Марына Кушнярэвіч, менеджер Андрей Аўдзею і рэдактарка Вольга Лойка. Яна затрымана на 72 гадзіны і знаходзіцца ў ізалятары на Акрэсціна. То бок, зразумела, што сёння, Хелен, я ўпэўнена, што Лукас ідзе ў гэтым годзе ў адстаўку. Ну, наконт адстаўкі не ведаю, але то, што мы яму дапаможам прыняць вось гэтае рашэнне, што яму пара ў Гаагу, ну, я мяркую, што так. Мы ўсё для гэтага робім, ніхто не... Яшчэ раз скажу, ніхто не спыняецца, ніхто не спыніцца, таму што у нас адкату назад быць апрыёры не можа, проста. Ну, мы не можам прапусціць сітуацыю, пры якой... Ну, што нам прапануюць у будучыні лукашысцкі рэжым? Я просто скажу, я прыватна размаўляю па розных месенджерах з сваімі сябрамі з Беларусі, мы падтрымліваем сувязь, і ўжо зараз яны кажуць, слухай, ну, упершыню, напэўна, за доўгі час мы сутыкнуліся з сітуацыяй, калі ты не хочаш выходзіць у краму за хлебам, таму што ты дзейсна не разумееш, за што цябе могуць затрымаць. Пытанне ж у затрыманнях не у сімволікі. Сімволіка гэта ўжо нібыта падстава, з-за якой быў затрыман чалавек. Я яшчэ раз нагадваю вам, мае шаноўныя сябры, у Беларусі планавае ўсё. Вось у іх ёсць план на затрыманне, неважліва, якой гэта дзень, неважліва, якая гэта падзея. Увогуле сэнсу, што вымусіла там людзей выйсці на вуліцу, умоўна кажучы, да, з якой падставай чалавек выйшаў у Беларусі на вуліцу, у іх ёсць план па затрыманні, яны будуць яго рабіць. Нават калі яны не затрымаюць людзей на вуліцы, яны будуць выбіваць дзверы ў хаты і ўсё роўна затрымліваць. Гэта відавочна, абсалютна. Хелен, як ты ставішся да Вольгі Карач і Ігора Макараў? Я ўжо адказвала на гэтае пытанне. Як я стаўлюся, я абавязкова вам раскажу пасля перамогі. Зараз у мяне вораг адзін, гэта Лукашенка і яго прыхвасні. Таму усе мае меркаванні наконт людзей, якія нешта робяць для Беларусі, я пакуль прыхаваю пры сабе, але абавязкова гэта ўсё будзе агучана трошкі пазней, калі вось гэтая ўлада нелегітымная, якая зараз катуе маіх сяброў, яна сыдзе. Для мяне гэта прыярытэтнае пытанне. Мы абмяркуем усіх рэшта. Відавочна, што я ведаю гэтых людзей, я бачу, чым яны займаюцца. Але, сябры, усе пытанні на потым. Зараз гэта не галоўнае. Вось на сёння мы маем 398 палітвязняў. Сёння ў Беларусі на 21 палітвязня стала больш. Гэта азначае, што сёння на 21 чалавека ў мяне працы стала больш. І гэта трэба разумець. Мы зараз займаемся актыўна палітвязнямі. Чаму? Я заўсёды датрымліваюся сваёй пазіцыі. У мяне два палітвязня, гэта Мікалай Статкевіч і Сергей Спарыж, але яшчэ велічэзная колькасць маіх сяброў, якія знаходзяцца за кратамі. Зараз судзяць маіх сяброў з Еўрапейскай Беларусі. Еўрапейская Беларусь гэта нашы сябры, мы з імі ў кааліцыі. Таму Андрусь Войніч, Евген Афнагель, там Паша Юхневіч, гэта ўсё вось прозвішчы людзей, з якімі я плячо а плячо стаяла на плошчы. І яны для мяне зараз галоўныя. Я не хацела бы абмяркоўваць гэтыя дні X, Y, як кажуць, ужо проста, аскоміна набіла. Для нас дзень X, ён ужо настаў, ужо беларускі пратэст, ён
выйшаў за мяжу, якая бы магла разгарнуць і, мабыць, там people бы схаваў, як некаторыя казалі, так? Не будзе гэтага. Беларусы ўжо не могуць зрабіць адкат назад. У нас шмат загінутых, у нас шмат закатаваных. Ну, прабачце, амаль 40 000 чалавек рэпрэсаваных. У маленечкай Беларусі. Зараз, каб вы разумелі, вельмі прыхоўваць гэтую сітуацыю, вельмі там спрабуюць прыбраць з сетак, але я мяркую, што гэта адна з падстаў, за якую пачалі чапляцца да Тутбая. Не так даўно былі публікацыі, што зараз Белстат, вось гэтыя галоўныя статысты, якія малююць статыстыку ў Беларусі, яны спрабуюць пералічыць статыстыку, пачынаючы з 2010 году, таму што 40 000 беларусаў завіслі проста ў паветры, гэта загінутыя. І яны зараз хочуць неяк падфуфліць, каб вось гэтую шалёную смяротнасць, а мы яе павязваем напрамую з ковід, таму што хто уважліва сочыць за беларускай гісторыяй, яны бачаць, што штодзённа ў Беларусі, а дзе парк? Якой парк? Парк не, сёння дождж, і я вырашыла, што я сёння буду пад дахам. Вось. Парк будзе заўтра, калі не будзе дажджу. Ну, я просто боюсь сапсаваць тэлефон, шчыра кажу. І штодзённа Белстат, не Белстат, а Міністэрства здраваахароны, яно дае статыстыку, што загінула 10 чалавек ад ковіду. Вы падыміце статыстыку беларускую. У нас, ну, напэўна, год, я магу памыляцца, але яна стабільна 10 чалавек, разумееце? Вось у нас план па загінутых ковід 10 чалавек. А зараз Белстат ламае галаву, куды яшчэ вось гэта 40 000, якія загінулі. Вы разумееце, што 40 000 чалавек гэта невялічкае мястэчка, гэта больш за вёску. Гэта ўжо маленькі гарадок. Маленькі гарадок загінутых ад ковід. Яны відавочна зараз гэтую сітуацыю спрабуюць неяк падфуфліць. І пачалі беларускія СМІ пра гэта пісаць, што, прабачце, дзе вы 40 000 чалавек за 10 год згубілі? Гэта пры ўсім тым, што быў перапіс насялення. 40 000. Вось, таму я мяркую, што хутчэй за ўсё хочуць вось гэтую сітуацыю прыхаваць, таму што 40 000 загінутых гэта чарговы трыггер для таго, каб людзі выйшлі на вуліцу. Іх проста забіваюць. Мы толькі што разглядалі 127 артыкул Крымінальнага кодексу Беларусь, генацыд, і я лічу, што вось гэтая сітуацыя, яна раўнюсенька туды падпадае. Чаму я гэта абгаварыла? Што сёння яшчэ цікавага? Сёння таксама цікавае было ва ўкраіне. Мне здаецца, што мяне учора такі пачулі, вось там, дзесьці там мяне пачулі. Зараз я хацела бы паведаміць вам навіну. Служба бяспекі ўкраіны побачила схему незаконных поставок палива з Беларусі і Рашкі на суму большую за 3,5 мільёна даляраў. Пастаўкі здзейсніваліся ў 2020-2021 годзе. Гэтая прадукцыя даставалася без сплаты пошлін і акцызаў, і ў ходзе вобшука былі із'яты больш за 300 фіктыўных печаткі больш за 300 фіктыўных кампаній, грошы, абладнання, метілавы спірт, хімічныя нейкія прымочкі і гатовы сурагат агульным аб'ёмам болей за 1000 тонн. І адзін з вобшукаў праводзіўся ў доме, дзе пражывае мэр Кіева Віталій Клічко. Там былі знайдзены дакументы і дадзеныя кампаніі, якія былі прычэтны для схем кантрабанды. Вось, я сёння прачытала цудоўную навіну. Я лічу, што мяне дзесьці там пачулі, напэўна. І тут таксама ідзе мова за мярэжу заправак БРСМ, якая стала самым крупным атрымавачам разбавіцелі, растварыцелі, якія выкарыстоўваюцца, каб бадзяжыць. І таксама Украіна гэтым пытаннем займаецца, таму што імпарт павялічыўся ў 2 разы ў 2021 годзе, то бок роўна тая сітуацыя, пра якую мы размаўлялі, што ніхто не забыт, нішто не забыта, і ўсе вас бачаць. Вось.
будзе разглядаць Кабмін у падатковы кодэкс змены нейкія, але я нагадваю санкцыі, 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 санкцыі. Куми, привіт! Я тебе вітаю, я дуже рада тебе бачити. Приємно, що ти заходиш на мій канал. Ми так давно з тобою не бачилися, що я просто вже засумувала. Dissident By, так само сьогодні я закину вам посилання, тому що Dissident By сьогодні розмовляю з Михайлом Жемчужним. Михайло Жемчужний, я нагадаю, гэта, ну, на жаль, ён больш вядомы як палітвязень. Для мяне гэта навуковец, шыкоўнейшы навуковец, фізік. Я закіну пазней пасыланне ў сваю суполку дзеля таго, каб вы маглі азнаёміцца з яго дзейнасцю, і ён з катэгорыі вельмі разумных людзей. Я вам вельмі раю Михайла Жемчужнага паслухаць. І я згадваю пікет, калі Сергея Спаруша забралі у кастрычніку, здаецца, 2019 года. Зараз распавяду гэтую справу, яна была вельмі смешная. Хелен, як ты думаеш, ці будзе уздымацца пытанне аб сітуацыі ў Радзе бяспекі? Безумоўна, таму што, ну, слухайце, мы ў цэнтры Европы, і тое, што адбываецца ў Беларусі, яно вось проста чалавеку з здаровым глуздам, яно у галаву не лягае, потому што, ну, вось такое татальнае знішчэнне нацыі, гэта жудасная сітуацыя, у якой апынілася Беларусь. Я вам шчыра кажу, мы ніколі, нават у самыя такія абмеркаванні, калі мы з камандай збіраліся, мы меркавалі там, што можа адбыцца, якія максімальныя санкцыі могуць быць далучаныя да нас, таму што, ну, вядома, мы, калі выходзілі на акцыі пратэсту, мы ўсе разумелі, што, ну, мы можам не павярнуцца дадому, да? І мы, вядома, абгаворвалі вось той максімум, якой можа адбыцца з актывістам, і мы неяк маральна да гэтага гатаваліся, што, ну, будзе затрыманне, магчыма, будуць катаванні, да? Якую інфармацыю з нас паспрабуюць выбіць, да? І вось у той час прыпусціць, што сітуацыя будзе іменна вось у такім выглядзе, слухайце, мы ў самых смелых фантазіях не маглі гэтага прыпусціць. Што ён не то, што чырвоную мяжу пройдзе, не тое, што ён там усё парушыць, усё магчыма, што немагчыма, а тое, што Беларусь прыйдзе на сапраўдны 37-38 год, тыя ж самыя варанкі, тыя ж самыя катаванні. Пачытайце, знайдзіце час, пачытайце рэсурсы, проста эмацыйна немагчыма гэта спакойна чытаць, што пішуць людзі, якія выходзяць з Жодзіна, якія выходзяць з Акрэсціна. Я просто, я живу гэтым, я кажу, я кожную ноч, амаль кожную ноч, я проживаю з людзьмі Акрэсціна нанова. То бок у мяне кожную ноч, з-за, напэўна, таго, што я чытаю пастаянна, гэта ўжо неяк у галаве сядзіць. Ну, гэта жудасныя гісторыі. Тое, што там людзям не даюць матрас, гэта ўжо, ну, гэта ўжо нейкая звычайная справа. Мы не думалі, што так можа адбыцца. Вось фантазія Лукашэнкі, крывавага дыктатара, яна хворая, і мы ведалі, што ён хворы чалавек, але што ў яго настолькі ўсё запушчана і паталогія, мне здаецца, гэта ўжо просто настолькі размыты мозг, што ён нічога не аналізуе, ён просто дае каманду нейкую фаз, або даў на откуп сваім псам, там, рабіце, што хаціце, і ён не думае за заўтра абсалютна, ён жыве аднім, нават не днём, а гадзінай. Нешта Наташка Масандра даўно нічога не пісала на паўпершага, нешта пляскі з бубнам закончыліся, вось я адсочваю гэты фенаменальны рэсурс, на якім яны спрабуюць нешта працягнуць. Я просто заўсёды так сабе думаю, боже, вось сядзяць людзі, ім жа ж неабходна неяк навіну гэтую сабраць, каб яна выглядала лагічна, паслядоўна. Вось там фантазія ў людзей капітальная. Пол першага, можете не подписываться, я не подписана, але я захожу, сачу за ім. Вось там квесты штодзённыя. Ну, астатні час чамусьці яны не даюць інфармацыю. Я так разумею, што закончыліся лідары з вельмі вядомых краін. Ну, не будзем нікога абражаць зараз. Верительныя граматы яны ўжо далі. Таму я кажу, я гляджу на рэсурс пол першага, і я просто разумею, як людзі штодзённа ламаюць сабе галаву, што пра гэтага прыдурка яшчэ такога добрага напісаць, каб людзі неяк там, мабыць, паверылі ў тое, што там не ўсё запушчана. Там усё запушчана, таму
псіхіатр Дмитрий Шыгельскі, знішчэнне беларускага народу. Ну, Шыгельскі, Шыгельскі Зміцер гэта чалавек, якой першы ўвогуле велічэзную колькасць год таму назад сказаў, што гэта псіхамазаічны там у яго псіхамазаічная нешта там шизофренія, здаецца, я не памятаю. Ну, карацей, ён хворы на галаву чалавек. З-за гэтага Шыгельскі вымушаны быў бегчы, таму што яму пагражала вось за такое Шыгельскага маглі проста забіць. І мы бы зараз шукалі сведкаў, як шукаем Захаранка, Ганчара, да, то бок, ну, гэты чалавек, якой, я пра Лукашэнку, гэты чалавек, якой забівае, яму пофігу абсалютна. Для яго прычапіліся да мяне на БТ, што я сказала, што велічэзная каштоўнасць, самая вялікая каштоўнасць ва ўкраіне, гэта жыццё чалавека, так насамрэч і ёсць. У Беларусі гэтага апрыёры не існуе, як вы ж памятаеце, не да законаў, да? То бок, ну, пацёрліся. Так, нешта хацела вам цікава распавесці. Нешта цікавае. Я хацела сёння вам распавесці пра справу арміі з народам. Армія з народам гэта адзін з беларускіх рэсурсаў. Ён пачаў сваю справу даўно. Яшчэ на пачатку, да чаго я гэта кажу, я сёння хацела бы павярнуцца да падзей, якія былі год таму. Вось для нас травень 2020 года, ён быў у такой вельмі актыўнай фазе. Гэта была перадвыбарчая кампанія, выбараў якіх не існавала. Для чаго мы гэта рабілі? З якой мэтай мы выходзілі і чаму для нас стратэгія Мікалая Статкевіча, яна не проста спрацавала, а яна стала трыгерам тых падзей, якія адбываліся ўжо ў жніўні пасля, ну, так умоўна названых выбараў, якія і не прайшлі, і не вызнаныя ў светавой суполкі. Травень месяц 2020 года гэта час, калі мы падчас пандэміі вымушаны былі карыстацца тым маленькім выкенцам афіцыйных, вызнаных магчымасці, можна так сказаць, калі можна праводзіць мітынгі, да, пікеты афіцыйна. Яны ў рамках перадвыбарчай кампаніі дазволены. Дагэтуль не дазволена. Усе нашыя пахадзелкі ў снежні, у лістападзе. Лістапад частку мы яшчэ парламенцкай кампаніі афіцыйна адстаялі. Потым у нас былі абмеркаванні, ці гатовы мы выходзіць ўжо, што называецца, на свой страх і рызык. Кампанія Міколы Статкевіча, народная грамада. Ну, для нас гэта такое было такое пытанне без адказу, тому што, ну, што называецца, мы з плошчы заскочылі на паседжанне, і потым пахапалі сімволіку і выйшлі абратна на плошчу, што называецца. І вось у нас уся зіма, яна літаральна прайшла пад знамёнамі бальшавікоў на плошчы. Мы у той час, я настойваю на гэтым, што мы прыпынілі на некаторы час разгляданне інтэграцыйных гэтых карт з рашкай, таму што гэтыя мапы, я нагадаю, пры канцы снежня 2019 года мы смаглі сабраць больш-менш вялікую плошчу. У той час больш за 5000 чалавек было там, хаця, не гледзячы на тое, што у нас ёсць відэаматэрыял, не гледзячы на тое, што у нас ёсць фотаматэрыял, усё роўна, нават некаторыя зараз а-ля блогеры сцвярджаюць, што ў той час, ну, некалькі соцень чалавек выйшла. Апусцім гэтую гісторыю, усе пытанні потым. І вось травень мы пашлі па стратэгіі Мікалая Статкевіча. Мы не сталі прымаць удзел у... Я не кажу, што дрэнная стратэгія была ў Паўла Северынца, ні ў коім разе. Кожны ідзе сваім шляхом і абірае для сябе ту стратэгію, якая яму зручная. І Павел у той час вырашыў, што яны будуць ісці за аднаго кандыдата. І у сакавіку месяца з-за пандэміі, за што я Павла вельмі паважаю, Павел сказаў, што пакольку небяспечна збіраць людзей, існуе прамая пагроза жыццю, таму што ковід толькі-толькі пачынаўся, мы яшчэ не ведалі, што гэта за хвароба, як яна распаўсюджваецца.
Мы толькі ведалі, што неабходна насіць маскі і пальчаткі. Вы ведаеце, што ў Беларусі не быў введзены каранцін, і ўвогуле у Беларусі ў той час ковіду не існавала. Мы яго вымушаны былі лічыць там гарэлкай і трактарам. І Павел Северынец прыняў рашэнне, што ён не будзе праводзіць праймаріз роўна за той сітуацыі, што неабходна было збіраць людзей у памяшканнях. Ён не стаў рызыкаваць. Ён сышоў з дыстанцыі, яны адмовіліся праводзіць вось гэтую агітацыю і пазіцыю аднаго кандыдата. Мы ў свой час абмяркоўвалі іншую стратэгію. Мы наадварот хацелі дзеля таго, каб скарыстацца вось гэтым вакном магчымасцей, сабраць вялікую каманду, вялікую колькасць кандыдатаў пратэсту, каб пазачыняць рэгіёны і надаць нарэшце людзям магчымасць сустрэцца паміж сабой у больш-менш бяспечнай сітуацыі, таму што гэта ўсё зборы на вуліцы, людзі маглі трымаць сацыяльную дыстанцыю паміж сабой, выкарыстоўваць маскі, нейкія засабы абароны, захісту. І такім чынам наша мэта была абсалютна празорай. Мы спрабавалі як можна тэрміновей і як можна больш лакацый зачыніць нашымі актывістамі дзеля таго, каб яны маглі праводзіць падчас перадвыбарчай кампаніі агітацыю. І ў той жа час, вы памятаеце, быў затрыманы Сергей Ціхановскі, якой далучыўся да стратэгіі Мікалая Статкевіча. Гэта ўсё было зноўку ў прамым эфіры. Я не разумею зараз некаторых зноўку, што яны там нам нават казалі, што Сергей Ціхановскі зрабіў вядомай народную грамаду. Сябры, не блытайце ніколі гэтыя паняцці. Ніхто нікога вядомым не рабіў. У нас была адна мэта. Гэта змяніць гэты злачынны рэжым. Мы паміж сабой нічым там не мерыліся. Вось, і атрымліваецца сітуацыя, што каманду Мікалая Статкевіча загарнулі поўнасцю. Марына Адамовіч у той час ёсць стрым, я брала каментары ў яе прыватна. Пані Марына сабрала подпісы актывістаў, мой подпіс у тым ліку быў у гэтым спісе актывістаў, якія выдвигаюць яе кандыдатуру на пост прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. І Лідка Падлічылка нічога цікавей не прыдумала. Вось гэта мозг, інтэлект амёбы проста неабходна мець для таго, каб сказаць: вы ведаеце, у мяне на маніторы, я дакладна не памятаю, але, здаецца, пашпартныя дадзеныя не адабражаюцца. Ну, PDF-файл, я просто ведаю, як пані Марына дасканальна кожную лічбачку перавірае. Вот, Лідка Падлічылка, у яе або хранічнае касаглазие, або у яе адна палова чагосьці там не працуе. Вось яна часціну дакумента фізічна не бачыць. Вось яна ў яе адчыненая на маніторы, але Лідка яе не бачыць. І нават вось там, дзе мы ведалі, што не могуць адмовіць фізічна, таму што каманда такая, мы называліся жалезная каманда актывістаў, якія проста, мы гатовы былі ўжо там фізічна з пашпартамі абараняць нашыя галасы. Мы прыехалі спецыяльна пад ЦВК, калі рэгістравалася пані Марына, з дакументамі дзеля таго, каб у выпадку, калі скажуць, што мы там пазванілі камусьці, ён сказаў, што вас не ведаем, мы ткнулі, што называецца, ўжо па твару сваімі дакументамі, сказалі, каго ты тут наё. Вось, Лідка вырашыла, што па твару атрымаць яна не хоча, і яна проста зрабіла выгляд, што і адна палова мозга не працуе. Вось, і ў гэты час пашчасціла, што зарэгістравалі нашага Владзіміра Непомняшчага. Сябры, 24 траўня плануецца вялікі стрым на канале Народная грамада. Магчыма, я буду яго трансляваць на сваім канале, дзе мы ўжо больш падрабязна, сёння я зжата буду, а ўжо 24 мы будзем падрабязна распавядаць падзеі 2020 года. Вось, і я вам раю зайсці, таму што там будуць мае сябры. Я пакуль не буду спойлерыць, што іменно мы будзем рабіць трошкі пазней, але вось праз тыдзень мы плануем зрабіць велічэзны стрым з актывістамі Народнай грамады, дзе мы будзем распавядаць пра тыя падзеі, якія адбываліся год таму, ужо кожны з свайго меркавання. І атрымліваецца, што у нас рэгіструюць Владзіміра Непомняшчых. Чаму яго зарэгістравалі, мы раскажам вам на канале Народная грамада. Таму што там цэлы квест з ім адбыўся. Вось, і зарэгістравалі Святлану Ціхановскую. Ведаеце, там яшчэ быў Чэрачань, Канапацкая, вось гэтая шушара ўся лукашыская, яны нас не цікавяць. І ў нас
Я шчыра кажу, дзеля таго, каб мы праводзілі агітацыі, нам дастатне было аднаго кандыдата. Таму што ініцыятыўная група яна састаіць там у ініцыятыўную групу больш за 100 чалавек уваходзіць. І відавочна, што калі ты ўжо ў ініцыятыўнай групы, у ініцыятыўнай групы ёсць свая падгрупа, якая займаецца ўжо там пытаннямі абробкі дакументаў, там падрыхтоўкай дакументаў, да? То бок іерархічна адзін кандыдат плюс 100, не 100 там было, трошки меньше, здаецца, у Светланы, я зараз боюсь памыліцца па лічбах, давайте я падрыхтую лепей гэта да каналу Народная грамада да 24-го. Колькі была ініцыятыўная група, і у кожнай ініцыятыўнай групы у прадстаўніка, у давернай асобы была свая падгрупа, якая займалася асабістымі нейкімі пытаннямі. Вось я іерархічна была ў самым нідзе, што называецца, я займалась тым, што я здымала плошчу, ну і паралельна з гэтым рабіла яшчэ некаторыя рэчы, якія мы ўжо абмяркуем 24-го. І у нас з'яўляецца вось гэтае вакно магчымасцей. І ў гэты час, падчас агітацыі, пачынае актыўна стварацца велічэзная колькасць суполак беларускіх у Тэлеграм дзеля таго, каб каардынаваць і абменьвацца інфармацыяй, да? Калі вы памятаеце, вось якраз травень, чэрвень, ліпень, гэта тыя месяцы суперактыўнай такой працы ў Тэлеграм, у Фейсбук, Інстаграм, любыя сацыяльныя сеткі, плюс да гэтага дадавалася яшчэ плошча. Вы памятаеце, масавыя затрыманні пашлі больш актыўныя, калі нам дагэтуль давалі штрафы, бюджэт папаўняўся, то ўжо пачынаючы з красавіка 2019 года, а ў траўні былі затрыманыя мае сябры ў зале Верховнага суду, таксама асабістая гісторыя, якую мы будзем распавядаць на канале Народная грамада 24 числа, як нашых сяброў забралі просто у нас з-пад... Травень месяц для нас той маленечкі месяц поўнай агітацыі, дзе мы маглі рэалізаваць поўнасцю свае правы. На падставе гэтага быў затрыманы Мікалай Статкевіч, быў затрыманы Павел Севярынец, вы памятаеце правакацыю ў гародні Сергея Ціхановскага, то бок вось травень месяц гэта час, калі лукашысты зразумелі, што все, кранты, вось гэтыя велічэзныя чэргі, людзі стаялі, каб падпісацца за Светлану Ціхановскую. Мы скарысталіся магчымасцю з Уладзімірам Непомняшчых, пакуль ён яшчэ мог праводзіць пікеты. У нас ёсць унікальныя кадры з плошчы, ну, не плошчы, конечно, Камароўка 2020 для нас вось гэта такая лакацыя, на якой мы праводзілі шмат часу, тому што ўсе канцэнтрацыя максімальная апазіцыйных сіл у 2020 годзе адбывалася на Камароўке. Мы перайшлі з плошчы Свабоды, таму што дагэтуль мы больш на плошчы Каліноўскага і на плошчы Свабоды часу праводзілі, а ўжо Камароўка мы павярнуліся, таму што Камароўка для Народнай грамады гэта асабістая пляцоўка, таму што там праходзіла ў асноўным парламенцкая кампанія і прэзідэнцкая кампанія. Таму пабачыць актывістаў Народнай грамады ў 2019 і 2020 годзе часцей за ўсё можна было на Камароўке. Вось таму вядзем да каналу «Армія з народам», пачала стварацца велічэзная колькасць суполак розных, і з'явіўся адзін з тэлеграм-каналаў. Я фармальна была на яго падпісана, але я не была там актыўнай удзельніцай у чаце, я нават не памятаю, каб я пісала там нейкія каментары. Ён быў абсалютна фармальны для мяне, для таго, каб я бачыла, што адбываецца ў Беларусі, таму што мы збіралі інфармацыю з розных крыніц. Таксама крыніцы гэтыя атрымлівалі інфармацыю з розных таксама крыніц. І вось калі гэта збіралася ўсё ў агульную тэму, то можна было больш-менш аналізаваць сітуацыю па Беларусі. Дык вось суд, якой адбыўся, звінавачвалі Сергея Спарыша у тым, што ён быў датычны да гэтага тэлеграм-каналу і нібыта, я так зразумела з слоў тых, хто прысутнічаў у зале суду, што ён нібыта праз гэты тэлеграм-канал стварыў небяспечную сітуацыю і заклікаў да радыкальных дзей, якія адбыліся ў Беларусі, плюс ён неяк
не даваў працаваць літкі-падлічылкі. Вось, я была здзівована, тому што калі павяртацца да падзей таго часу, уся каманда народнай грамады была задзейнічана ў прэзідэнцкай кампаніі. У нас фізічна магчымасці, акрамя сваіх рэсурсаў, працаваць яшчэ на дадатковых рэсурсах не было. То бок, калі я пачула, што Сергей яшчэ і дзесьці там задзейнічаны, я была здзівована, таму што у яго быў час на гэта. У нас частка каманды ў той час была ўжо за кратамі. У нас селі Валентин Троцкі, Вераніка Мішченка, Артём Бабок. У нас велічэзная колькасць актывістаў. У нас, па прозвішчах калі браць, у нас амаль увесь верх пазнімалі, людзі сядзелі за кратамі. У нас працаваць на каналах амаль нікому не было магчымасці. І мы з Сергеем ёсць два стрыма, калі я не памыляюся. Калі я ўжо звонила Сергею, кажу, паслухай, мы страцім канал, людзі проста яны разгублены, неабходна выходзіць. І Сергей у той час быў на каранціне па ковіду, таму што ён быў або захварэўшым, зноўку, гэта трэба разумець, якой час, што ніякіх там ПЦР-тэстаў і ўвогуле не існавала, як ковіду ў Беларусі. І мы з Сергеем актыўна пачалі працаваць на канале Народная грамада. 24-го я распавяду яшчэ, хто працаваў на канале Народная грамада. Вось, то бок, калі я пабачыла, што дасудовай справы Сергея прыцягваюць, я не зразумела на падставе чаго. То бок, я там яшчэ разумею, што ён на канале Народная грамада працаваў. Ты лагічна, ён актывіст Народнай грамады, да? Ён генеральны сакратар Народнай грамады. А вось датычна да гэтага, неяк я сумняваюсь. І ўжо ў астатнім слове, калі Сергей казаў астатняе слова сваё ў зале суду, яно апублікавана. Я не ведаю, ці можна агучваць крыніцу, яго запісалі, і потым гэта ўсё перадалі нам відавочна астатнія Сергея словы, дзе ён проста кажа, што я, канешне, не ведаю тых хлопцаў і дзяўчын, якія са мной побач стаяць, але я іх вельмі паважаю, таму што яны зрабілі ўсё магчымае, каб Беларусь стала дэмакратычнай краінай. І ў астатнім слове, калі Сергей яго казаў, нам стала вядома, што яго вывелі з залу суду, а суддзя аб'явіла перапынак. Вось, мы распавядзем, напэўна, 24-го я зачытаю поўны тэкст, я проста не хацела бы сёння выкарыстоўваць матэрыял, якой мы гатуем на 24-е, але вось па меркаваннях Сергея, і плюс Сергея яшчэ накінулі у яго тэрмін 5 год, і год яму яшчэ накінулі за тое, што ён ніяк не даваў літкі-падлічылкі працаваць. Я, правда, не знаю, якім чынам чалавек, сидзячы дома з ковідам, мог не даваць працаваць, але тым не менш, сам факт застаецца фактам. Баба Ліда, яна, напэўна, з баршом у яе праблемы, таму што, калі ён брадзіць, там пары нейкія ствараюцца, і яны працуюць не зусім так, як працуе звычайны боршч. Вось, відавочна, што жартую, але тым не менш, тую жудасную сітуацыю, якую мы назіраем з гэтай судовай справы, яна трошкі так паказвае ўсю абсурднасць сістэмы. Плюс Тоня Канавалова, якую мы ўчора абмяркоўвалі, сёння я яшчэ раз зачытаю вам прозвішчы нашых захварэўшых і хацела бы звярнуць увагу. І вось па справе Тоні Канавалавай тая ж самая гісторыя. Тоня Канавалова, якая ніяк не тычылася гэтага канала «Армія з народам» увогуле. То бок яна, магчыма, была падпісана на яго, магчыма, яна там размяшчала нейкія пасты, але яе абвінавацілі ў тым, што яна гатавала і інструктавала людзей да нейкіх радыкальных дзеяў. Сёння, калі я паспею ролик па Тоні зрабіць, вы пабачыце, якая гэтая прыгожая дзяўчына, і вось, паглядзіце на церцеля гэтага фантамаса страшэннага, да, там уже ніякая пластика не ўратуе, і на Тоню, прыгожую дзяўчынку.
Інна, ви задаєте мені питання, на які адкази я не можу думати, який термін отримає Миколай Статкевич. Його артикул до 15 років. Який термін дасть йому суд? Ну, і чи буде суд, чи поспіємо його визволити, чи не поспіємо. Я тут, на жаль, вам не скажу. Я не будую конспірологічні версії. Розумієте? Здається, що сьогодні в Білорусі буде амбо. Лукоя здасть країну братушкам, але вже цілком будемо не сателітом, а особисто шльондрой. Я менавіта так бачу будучыню, то бок не бачу ўвогуле. Містік, я бы з тобой пагадзілася адзінае, што я зараз за мяжой, і мы назіраем сітуацыю трошку іншую. Я таксама стурбована тым, што маскавіты там вельмі актыўнічаюць у гэтым пытанні. Я стурбована адзінае, што вось калі я ўжо ва ўкраіне амаль год, я не буду казаць, што тут напэўна, заканадаўства яно не працуе ў поўным аб'ёме, але яно працуе. І ўсе цудоўна тут, і ў Польшчы, і ў Літве, і ў вялікай, мы з дыяспорамі кантактуем, мы абмяркоўваем сітуацыю ў Беларусі. Велічэзная колькасць лідараў краін, дзяржаў лічаць гэтага псіхапата нелегітымным. Усе тыя паперкі, што ён зараз, адзін псіхапат нелегітымны ў Беларусі і другой псіхапат нелегітымны на Рашкі. Даверу да таго, што яны падпісваюць, ну, у гэтыя дагаварнікі ніхто не верыць. Я ўпэўнена, што будзе час, калі мы ўсё гэта проста спрастуем і скажем, перадайце пасля Гагі, перадайце, калі ласка, там у камеру Лукашэнкі, няхай ён там скарыстаецца па прызначэнні усім тым, што ён падпісаў. Я чамусьці ўпэўнена, што падчас новай Беларусі мы будзем бачыць іншы заканадаўчы бок. Я шчыра кажу, я тут эфектыўнасць працы заканадаўства адчула на сабе нашмат якасней і лепш, чым у Беларусі. У Беларусі законы, зараз я 100% могу сказаць, не працуюць. Я таксама гэтаму полутуру, якой здымаў нібыта сваё расследаванне пра мяне, я б хацела таксама згадаць, што ў мяне была велічэзная колькасць судовых спраў у Беларусі, і у тым ліку супрацьдзяржаўных кампаній. Вось, і як працуюць беларускія законы, мне распавядаць не патрэбна. Я іншую сітуацыю, як бы не казалі дрэнна на украінскую тэрыторыю, як бы не казалі, што в Украіне не працуюць законы, не, сябры, не. Таму што зараз, я шчыра кажу, я бачу, што няхай гэта не рэзкія крокі, і бывае такое, што вось загартае за адзін дзень так, што ты проста дзіва даешся, што ціха, а потым так воп, і выбух нейкі адбыўся, інфармацыйны. Тут працуе закон. Да, тут ёсць таксама бюракратыя, яна засталася. Але у параўнанні з Беларусю ніяк не... Я проста правяду маленькі прыклад. Зараз беларускія бухгалтары, яны мяне зразумеюць. Бухгалтары ў Беларусі гатуюцца да справаздач сваіх, вось, за квартал, як мінімум, напэўна, я утрырую, канешне, але гэта ж шалёная проста праца, калі ты лічыш квартал, ты і дзень, і ноч, ты за гэтымі паперамі, за гэтым усім. Я памятаю, Олекса пазваніла, нам неабходна было здаваць справаздачы па нашых юрыдычных асобах. Я кажу, мне патрэбна там падрыхтавацца, дакументы паглядзець, бла-бла-бла. Мне Олекса кажа, што ты там собираешься глядзець так? Навошта табе тыдзень гатовіць дакументы? Я ж жыву беларускімі падзеямі. Я кажу, ты не разумееш, гэта так цяжка, гэта вось нужна кожны папер паглядзець, ўсё. Пакуль я не скарысталася, вось у мяне ёсць ключ электронны, я зайшла у справаздачу здаваць, і у мяне ўся працэдура на 3 кампаніі заняла хвілін 10. Таму што ў банка ўсе дадзеныя ёсць. Запоўніваць нічога не патрэбна, усё ў аўтаматычным рэжыме. Фактычна яны ўжо гатовыя справаздачы зроблены, і ты проста можаш паглядзець, ці супадаюць лічбы з бухулікам. У нас усё. 10 хвілін. У мяне воласы дымам стаялі.
Да, у нас там оборотаў не было, у нас там прыходаў, расходаў не было, але я ж жыву, што там тую шапку запоўніць неабходна, там лічбачку паставіць, там тое прочерк паставіць, туда-сюда. Таму, сябры, Містик, я шчыра табе кажу, я ўпэўнена, што вось той падыход еўрапейскі, якой я назіраю тут ва ўкраіне, ён тут ёсць. Ён прыйдзе ў Беларусь, і вы пабачыце, як яно па-іншаму працуе. Тут я шчыра, я па сабе кажу, я не працую не таму, што я не магу працаваць. Напэўна, магу. Я не хочу парушаць закон. Вось у мяне стабілізец такой, я не хочу парушаць закон. Я не хочу знаходзіцца ва ўкраіне нелегальна. Я не хочу працаваць ва ўкраіне нелегальна. Вось тут за 10 месяцаў амаль я тут, і я просто не хочу парушаць закон. Тут гэта не прынята так. Так, ёсць катэгорыі грамадзян, якія лічаць, што фіг на яго, мы не разглядаем іх. Але калі мы будзем браць агульна, вось я бяру сваіх сяброў, знаёмых. Не. Тут мы жывем па законе. Не падабаецца, ты ведаеш, куды скардзіцца, ты ведаеш, каму пісаць, калі ласка. Не падабаецца, ідзі, звяртайся і вырашай гэтае пытанне. Вось і ўсё. І таму я шчыра кажу, я лічу, што ў Беларусі будзе іменно так. Так, давайте павернемся да Тутбай, тому што прыходзяць новыя навіны. Дырэктар АВ.бай Дміцер Геранін напісаў у сваім фейсбук, што з ім усё добра і ён дома. Таксама ён паведаміў пра тое, што ён на падпісцы аб неразгалашэнні. Вось так. Амбасада США ў Беларусі таксама выступіла з нагоды атакі ўладаў на Тутбай. Яны пішуць, што гэтыя спробы выкранаць незалежнае мысленне ў духу найгоршых падзеяў мінулага стагоддзя. Беларусь узяла на сябе міжнароднае абавязательства паважаць правы чалавека і асноўныя свабоды. І Злучаныя Штаты чакаюць, што Беларусь будзе іх выконваць. США зноў заклікаюць пакласці канец рэпрэсіям супраць незалежных СМІ. Поменяли прямо на ходу, незалежных медыа, мірных пратэстоўцаў, праваабаронцаў і грамадскай супольнасці. І працягваюць заклікаць да прыцягнення да адказнасці ўсіх, хто здзейсніў злоўжыванні. Так, светавая суполка рэагуе на гэта, таму я ўпэўнена, што ў нас будзе зусім іншая гісторыя. Павернемся да арміі з народам. Падчас судовай расправы, скажем так, над Антанінай Канавалавай, тое, што адбывалася, тыя чуткі, якія даходзілі да мяне, не было даказана, што Тоня з'яўлялася адміністратарам чату. Не было даказана, што тыя нікнеймы, якія вешаюць Антаніне Канавалавай, таксама без падставы абсалютна. І вось што цікава, людзі, якія былі на паседжанні, яны кажуць, што адвакаты не адзін раз намекалі на тое, што сведка, якой даваў паказанні, ён трошкі з галавой не сябруе. Па-першае, як я зразумела, сведка давала паказанні аж праз паўгады. І гэты унікальны чалавек, я не ведаю яго прозвішча, мабыць, будуць дадатковыя нейкія матэрыялы ў сетках, і мы зможам пабачыць, хто гэта унікальная лічнасць. А вось гэты унікум, ён умудрыўся праз паўгады згадаць, якой тэлеграм-канал, хто пісаў і што пісаў. Вось, таму Тоня Канавалава была асуджана на 5,5 год, і я зараз бы хацела прабегчыся зноўку по гэтай справе, таму што Тоня Канавалава ў нашым спісе, каму неабходна надаваць дапамогу, і адпаведна я бы хацела яе. Хелен, ты выдатна ведаеш маю пазіцыю накшталт гэтага бедламу. Я разумею, ты канстатуеш паважна спадара Зянона, але буду спадзявацца, што ён датымае рацыю, вельмі спадзяюся. Вы зноўку дапамога радынам. Аксаначка, дзякуй шчыра, вже зроблена, пастаўлена. Дзякуй, сябры, за тое, што посціце. Я скажу табе так, усё вызнаецца ў параўнанні, да?
Я ніколі не казала, што я нейкая прыхільніца Зянона Пазняка. Я шмат чытала яго ну, не аўтабіяграфічных матэрыялаў, а хутчэй звесткі СМі. Я чытала яго інтэрв'ю вельмі уважліва, тому што у мяне была пазіцыя да яго такая, разумееш, я вельмі асцярожна да Зянона Пазняка ставілася. Я не казала, што ён дрэнны, я не казала, што ён добры. Але зноўку у мяне былі спрэчкі з маімі сябрамі, у тым ліку там з такімі абсалютна прабеларускімі сябрамі, калі звінавачвалі, што мы радыкальная кампанія, я там казала, што не вы радыкальная кампанія. Але астатні час вось гэтае пачуццё, што не гадзьце вы, вакол сябе. Не гадзьце, не абсірайце тых, хто мае прыватную думку. Пагадзіцеся з ёй, паслухайце яе, не падабаецца яна вам. Ідзіце ў дэбаты з гэтым чалавекам, але не абсірайце яго думку. Вось зараз у мяне такое, ну, перакананне абсалютнае, што толькі праз аб'яднанне сваіх сіл мы можам, я на Пазняка зараз гляжу іншымі вачыма, тому што я разумею, што у нас мэта адна, у нас пазіцыі могуць быць разныя, меркаванні разныя, словы розныя. Там мы по-рознаму даем інтэрв'ю, мы по-рознаму падыходзім да сітуацыі той або іншай. Але мэта у нас з Зяноном Пазняком адна, гэта знесці гэты халеры злачынны рэжым. Калі людзі, якія слухаюць Зянона, яны ідуць за ім, цудоўна. Людзі, якія слухаюць каманду Статкевіча, там тое, што мы прапануем, яны ідуць за намі, пагаджаюцца з намі, супер. Падабаецца тое, што прапануе Святлана Ціханаўская. Не крытыкуеце вы халера свайго прэзідэнта. Не хаціце яе слухаць, паслухайце таго, хто вам больш-менш падабаецца. Адзінае, што гэта не касаецца маскальскіх вось гэтых, якія павылазілі на хвалі, когда ўсіх затрымалі, апазіцыйныя структуры проста былі, ну, у ноль, можна сказаць, выматаныя, і вось на гэтай хвалі усе такія белыя на канях прыскакалі, мы такія тут ратавальнікі афігенныя для вас. Так, я роўна пра гэта табе кажу. Я упэўнена, што велічэзная колькасць тых апазіцыйных сіл, якая засталася, і пры вызваленні той апазіцыі, якая зараз знаходзіцца за кратамі, мы скасуем усе гэтыя подпісы. Ён нелегітымны, разумееш? У нас ідуць пратэсты, яны відавочныя. Людзі незадаволеныя. Дзе электарат Лукашэнкі ў 80%? Яго няма. І гэта абсалютна, гэта факт. На вуліцу выходзяць людзі не за Лукашэнку. Вось, таму я чамусьці абсалютна упэўнена, што гэтыя дакументы будуць вызнаны нелегітымнымі. Хаця бы мінімум з-за таго, што звярні ўвагу, Літва адчыніла не крымінальную справу, а у агульнай юрысдыкцыі пачалі справу разглядаць злачыннага рэжыму. Я не выключаю таго, што Літва вызнае Лукашэнку тэрарыстам. Тая ж самая справа пачалася ў Нямецчыне. Уже як мінімум дзве такія даволі моцныя краіны вызнаюць рэжым злачынным і тэрарыстычным. Мы яшчэ націкаем на тое, каб яны вызнавалі генацыд у Беларусі. Таму што, я яшчэ раз падкрэсліваю, гэта важлівая тэма. Таму што пад гэты артыкул падпадае велічэзная колькасць людзей, якая зараз сябе адчувае проста паволі. Ведаеце, мы тварым тое, што мы хацім, таму што псіхапат нам гэта дазволіў. Але мы кожны прыватна адпавядаем і адказваем за тое, што мы робім. І ніводны псіхапат мне нічога не можа даць нейкі наказ, каб я шла і забівала людзей. Гэта ж бязглузда. Таму я вельмі спадзяюся, што мы скасуем усе гэтыя дамоўленасці. Плюс, давай аб'ектыўна, нарэшце таксама зараз сітуацыя не лайт, таму што пачалі нагадваць пра тое, што яны зрабілі. І ты паглядзі, гэтыя хвасты цягнуцца не з 20-го года і не з 19-го. Зараз і чэхі згадалі, што таварышы, а не фігелілі вы. Вось, зараз справа Грузіі будзе зноўку па дадзеных Белінкет. Я вельмі спадзяюся, таму што ў іх ёсць дадзеныя, што адна і тая ж самая групоўка
підривала склади з зброї, яка повинна була у Грузію пайсці, да, коли анексували частину грузинських територій, анексували, пробачте. Тому я чомусь упевнена, що прилетить. І від нас залежить, чи прилетить. Розумієте, зараз ви глядите стрім, я вам кажу, ідем до Слави Сікори, у його є ролики, там під роликами описання, куди пишемо, що пишемо. Після моєго спічу по листах, да, мне стали люди писать у приват, калі ласка, накіруйте листы. Мы атрымлівалі листы. Обратный фидбэк был, и от шэрага кота писали листы, люди атрымлівалі адказы. Але вось пытанні, якія я буду потым задаваць. Не паленіцеся, у мяне ў суполкі ёсць пасыланне на Славу Сікору. Заходзім, там вельмі моцныя ролики. Падабайку поставілі, рэпост зрабілі, каментар пакінулі, і там внизу ёсць усе, на электронную пошту написать, слухайте, я уже не ведаю, что может быть прасцей. Я ж не кажу рукотворные вам писать листы. Люди, хотя я закликаю до гэтага, кожны лист. Учора, і плюс, яшчэ не паленіцеся, на маім канале я давала спасыланне цудоўнае інтэрв'ю Марыны Адамович. Цудоўнейшае, просто адно з лепшых, якое я чула за астатні час. Вось яна вельмі падрабязна раскладае сітуацыю, якая адбылася, і што яна бачыць у будучыні. Гэта важліва. Мы ўсе жывем пазітывам. Колькі б нам не вешалі, хто мы, што мы, як сябе ўяўляем, мы хотим повернуться у квітнейшую Беларусь. Я разумею, что вызваленне Беларусі у руках беларусаў, якія ў Беларусі. Замежжам мы можем толькі падтрымаць. Таму у гэтым пытанні я шчыра кажу, сябры, дапамагаем як можам. Вам здаецца, што вы пастом нічога не зрабілі? Хакей мы завалілі. Фазель, вы ведаеце, да, вядомая гісторыя. Вымушан быў зачыніць каментары і пасля лабызання з Лукашенко такі вызнацца, што прабачце, я нічога не магу зрабіць. Падтрымалі Шкода, Нівея, зараз яны забаронены ў Беларусі. Шкода сёння размясціла цудоўную фатаграфію, 3 машынкі Шкода стаяць БЧБ. Вось гэты іх адказ на забарону продажу машын у Беларусі. Ці сильно Шкода постраждала от того, что белорусский рынок для яе зачынены? Я шчыра кажу, беларускі рынок не самы вялікі для Шкоды. А вось Шкода для Беларусі, дзе менты ўсе на Шкодах ездзяць, а гэта кранаецца і дэталяў, і ўсяго рэшта. Вось там пытанне ў мяне іншае. Выстраілі сабе ў нагу. Славянскі базар амаль завалілі. Зараз вы просто я не ведаю, ці читаеце, не читаеце. Істэрыка. Па-першае, не продаюцца квіткі, а па-другое, ва ўкраіне адмовіліся усе ехаць, акрамя Таісіі Павалій. Таісія Павалій, я перадаю вам вітанне, мы і далей будзем заклікаць вас не быць пачварай злачыннаму рэжыму і не вытанцоўваць свае крандзелябры перад Лукашэнкам. Гэта непрыгожа, як мінімум. Навошта вы так себе на дно апускаеце і становіцеся просто адчынена шлёндрай. Вы за 3 копейки готовы так гандляваць сваім целам, ці самі трасці на славянскім базары? Сорамна, пані, сорамна. Вось, таму хацелось бы таксама дапамажыце, калі ласка, Таісі Павалій вызначыцца, ці гатова яна за беларускія рублі, якія просто бескаштоўнымі штодзённа становяцца, трасці сваімі булкамі. Вось. І ўсё, па Ўкраіне я не могу сказаць, што мы адпрацавалі, я рада, што вялікая колькасць украінскіх зорак, яны адчынена сказалі, што прабачце, але мы ў гэтым цырку прымаць удзел не будзем. Просто я шчыра дзякую. Учора прыйшла навіна, што Ірына Білак, яна таксама адмовілася, таму што мы пісалі ёй, што Ірына, вы ж не сацыяльна нізкай такой адказнасці жанчыны у нас. Давайте неяк будзем салідарныя з беларускім народам. І я дзякую Ірыне Білак за тое, што яна прыняла рашэнне, што яна ў гэтым цырку прымаць удзел не будзе. Так што, мабыць, Таісія Павалій не ведае, што я, мабыць, груба сказала, я прабачэння прашу 1000 разоў. Мару адмовілася адразу. Мару
Я скажу так, мы написали ліст увечары, а ўжо зранку стала вядома, што Мару адмовілася. Я не кажу, што гэта зрабілі мы. Мы толькі просім, калі ласка, ну будьце салідарныя з беларускім народам. Мабыць, Таісія Павалі проста не ведае, што яна на афішах славянскага базара, таму давайце дапаможам ёй даведацца пра гэта і папросім культурна Таісію Павалі не весціся на гэтыя саромныя падзеі, якія адбываюцца. Разумееце, плясаць падчас генацыду ў Беларусі, ну, беларусы ж потым прыпомняць. Не, Марув, Марув, шчыра кажу, тут увогуле, зараз я вам скажу, Марув, Олег Віннік, яны увогуле, походу, яны не ў тэме былі, што яны едуць на славянскі базар, каб просмелі. Да? Мару нешта написала, что все ж таки не поеду, а Винник, я так разумею, он был просто в шоке, что его так у афиши додали без его, разумеете, так, офигеть, оказывается, я еду. И он там нібыта яшчэ зачыняць павінен быў весь гэты фестываль, да, на костках. Вось, я так разумею, что Олег Винник, ну, ён просто так, мабыць, ёсць іншы Олег Винник, паглядзіце ў гугле. Потому что я неяк не подписывался под этот балаган. Тому я ж кажу, у нас по Украине засталася толькі Таісія Павалі, і ну, я яшчэ раз скажу, што я спадзяюся, што яна просто не ў курсе, што яна едзе на славянскі базар, а калі яна ў курсе і такі едзе, ну, мы адкаментуем тады гэта трошки пазней. Вось, да, там ёсць пэўныя праблемы. Я просто да чаго гэта кажу. Ёсць эфект, гэта наши санкцыі прыватныя. У маёй краіне убіваюць, катуюць, гвалтуюць, здзекваюцца. Людзі не могуць спакойна выйсці на вуліцу, ідуць масавыя затрыманні, ідуць масавыя зачыненні прадпрыемстваў. Таму беларусы, мае родненькія, любіменькія, вы не пачулі нас у жніўні. Мы гэта вам прабачылі. Вы не пачулі нас у верасні, мы гэта вам таксама прабачылі. Але скажыце, калі ласка, беларусы, я пра бюджэтнікаў зараз не кажу, бюджэтнікі, мы ходзім на працу, можаце з перапрацоўкай нават браць. Не пытанне, берыце з перапрацоўкай. Але тыя, хто робіць профіт, прадпрыемствы, якія з'яўляюцца, тыя ж самыя прыватныя прадпрымальнікі. Я чытала не так давно навіну пра Ждановича, есть такой рынок у Беларуси, у Менску, да, ён там, ну, замкат вынесены, да. Вось, і жаліліся, што аб'ёмы продаж пападалі, гандлю амаль няма. Мне так хацелася напісаць, вы з галавой увогуле сябруеце сваёй, або не? Адкуль будзе, блин, халера, гандаль, калі ў людзей няма грошаў, а няма грошаў за злачыны ўлады? Вы не можаце, блин, два тыдні пасядзіце дома. 2 тыдні просім, ужо год просім, 2 тыдні пасядзі ты дома. Не ідзі на працу. Я разумею, што гэта цяжка, гэта складана, няма грошаў. Вам павінна быць сорамна. У мяне 2 дзяцей. Я ў страйку з 27 траўня 2020 году. Я аніводнай капейкі ў кішэню гэтай паскуды лукашысцкай не паклала. Да, мне таксама было цяжка выжываць, да, мне таксама неабходна было ехаць да матулі і прасіць нешта паесці дзецям. Я ўсё прайшла, я просто не скулю аб гэтым. Але я страйкаваць пачала 27 траўня. Я не працую на гэты злачынны рэжым. Я ўжо амаль год не працую на злачынны рэжым. Мы вас просім, халера, 2 тыдні пабудзьце дома, пабудзьце з дзецьмі, возьміце палатку, я не ведаю, там, грэчы нейкай, і пэнзлюйце на прыроду. Сонейка, ўсё прыгожа, ўсё класна, кветкі, птичкі там, спяваю ўсё. Ну пасядзіце вы 2 тыдні дома. За вас, за вашай пазіцыі слабай катуюцца людзі. Сёння паглядзіце, што адбываецца. Плюс 21 чалавек вязняў. Па меркаваннях вашых гэта не шмат, але вы зайдзіце ў школу, ў любой клас. І вось такую колькасць людзей, Мікіта Залатароў, дзіцё з эпілепсіяй, 17 год, за кратамі. З-за чаго? З-за таго, што мы не можам 2 тыдні дома пасядзець. Мы ж бяжым на працу. Мы ж такія класныя, мы ж зарабляем на сілавыя структуры.
Вам што, палепшылі умовы? Завадчане, у мяне да вас пытанне. Вам што, мадэрнізаваць пачалі станкі, што вы так ляціце працаваць? Мне здаецца, што яйкі ёсць у мяне, а ў вас адсутнічаюць. Я не хачу звінавачваць, але калі чую, ой, ты не разумееш, у нас же не будзе грошаў, за што есть. 27 траўня, калі я пайшла страйкаваць, я не задавала сабе пытанне. Я ведала, што знойдуцца людзі, якія мяне зразумеюць і мне дапамогуць. Вось і ўсё. Мы заклікаем, я не хачу нікога звінавачваць. Але роўна з-за таго, што мы, як стада бараноў пад плёткамі ідзем працаваць, тыя ж прыватныя прадпрымальнікі. Вас гандлю няма. Сидзіце дома. Любой прадпрымальнік мае тавараў на 1000–1500 даляраў. По себестоимости продайте и сидите дома 2 тыдні, максимум 2 тыдні, і не будзе жудасных гісторый, якія нам не даюць спаць магчымасці. Рому Бондаренко забілі. Да, мы у Телеграм паспачувалі сям'і. У вас совесть ёсць хоць нейка? У нас людзей на вуліцы забіваюць. 2 тыдні не можете пасядзець. Я гэтага не разумею, прабачце. Мабыць, у мяне неяк мозг працуе па-іншаму, але гэта трэба было рабіць у жніўні. Мы прасілі. Беларусь Калі пашоў у стачку. Хто іх падтрымаў? Кушаць хацелі. Окей. У верасні кушаць хацелі. Светлана Тихановская ў лістападзе папрасіла забастоўка 2 тыдні. І паміж хлебам і волі мы выбіраем чамусьці хлеб. Зараз мы читаем статистику. Национальный банк в минусах. То, что отбываецца зараз з валютай, просто зашкварна. Санкции працуюць, адмаўляюцца працаваць з беларускімі прадпрыемствамі. На што вы разлічваеце? Вось адкуль, трошки лагічныя ланцугі пабудуйце і спытайце ў сябе, адкуль будуць браць грошы прадпрыемствы, калі іх прадукцыю не купуюць. Вось і ўсё. Гэта, я разумею, што ВВП беларускі ён лічыцца трошки па-іншаму са складу, а не як у нармальных краінах з гандлю. Але тым не менш, задайцеся пытаннем, адкуль ваше прадпрыемства будзе браць грошы, калі яго вырабніцтва, яго прадукцыю ніхто не купляе. Грошаў не будзе. Дык вы класна, што вы абралі хлеб, жраць хаціце. Мы таксама хацелі есці ў траўні, ў чэрвені, ў ліпені. А людзі ў жніўні настолькі хацелі есць, што нават выйшлі ўжо на вуліцу патрабаваць, што мы хочам лепшага жыцця. Мы заслугоўваем яго, таму што я ведаю, што беларусы яны працуюць як шалёныя. Я ведаю, як працуюць беларусы. І украінцы, і беларусы на замежным рынку, на захадзе вельмі цануюцца. Тое, што там эти Белбатэ рассказывает, что нас там за крепостных лечаць. Одни з лепшых спецыялістаў гэта выхадцы з Беларусі і з Украіны. Паглядзіце, колькі наших лаўрэатаў нобелевскіх яны атрымалі пад сцягамі іншых краін свае награды. Няўжо 2 тыдні жыцця? Закупіцеся. Дайце магчымасць людзям жыць нармальна. Ад вас залежыць усеагульны страйк, забастоўка. 2 тыдні пасядзіце дома, не выходзьце на працу, і вы пабачыце зусім іншую Беларусь. Нам гатовы дапамагаць. Ад нас чакае той важлівы крок, калі мы пакажам, мы больш не згодныя. Я ганаруся тымі беларусамі, якія зараз у стачкі. Яны ўжо больш за паўгады змагаюцца за сябе. Яны больш за паўгады рызыкуюць. Мы бачым пастаянна затрыманні стачкамаў і стачкамаўцаў. Вам не сорамна? Я зараз да мужикоў звяртаюсь. Жанчыны я там больш-менш яшчэ разумею. Мужыкі, вам не сорамна? Я маленькая дзяўчынка з 2 дзеткамі. Я у стачкі. Робім вынікі. Так. Мы з вами ўжо 1,5 гадзіны ў эфіры. Я буду гатаваць накупити тавары, які підтримують злочинний режим. Так, абсолютно. Зараз ім це так і треба. Так.
85%, не 85%, я ведаю вялікую колькасць, ну, сябры, мы просто ёсць рэчы, якія я не магу агучваць, таму што потым людзей, якія з намі, з замежнікамі камунікуюць, разумееце, мы не хацелі бы іх падстаўляць, мы не хацелі бы, каб іх неяк, я не ведаю, я настолькі асцярожна размаўляю з беларусамі, у мяне велічэзная колькасць кантактаў. Запізнилася я. Вітаю, Тарас. Нічога, у вас будзе магчымасць пераглядзець стрим. Я з велічэзнай колькасцю беларусаў размаўляю. Праз розныя месенджеры, праз VPN, чаго мы толькі не робім. І вялікая колькасць страйкуючых. Да, яна несуразмерна з тым, што хацелася бы пабачыць, але і тыя, вы ж не чуеце пра італьянскія забастоўкі, а яны ёсць у велічэзнай колькасці. Вы не чуеце меркаванні. Я просто зараз заклікаю, ўсё, вы гатовыя да гэтага. Ну просто пасядзіце дома 2 тыдні. 2 тыдні, і мы пачнем вельмі аператыўна. У нас будзе вельмі мала часу для таго, каб адбудаваць новыя умовы, новай Беларусі, дзе закон і верхавенства права. Гэта вось, ну, гэта будзе вісець на кожнай краме, што мы нарэшце жывем па закону. Гэта гэтаму мудаку не да закону. Но мы-то з вами, нам яшчэ жыць, нам яшчэ выхоўваць дзяцей, трымаць сваіх онукаў. У якіх умовах? Я написала пост Сергею Спарышу, калі 6 год атрымалі. Я писала роўна пра гэта. Ваши ж дзеці, вы гэта ведаеце, ідуць у школу, дзе іх ненавідзяць просто. Яны біяматэрыял, якой павінен на трыбунах сидзець і плёскаць псіхападу за тое, прабачце, за тое, што ён яшчэ клюшку можа ў руках трымаць. Хаця мне здаецца, яна там ужо прывязана да той рукі сінепалай, якая ўжо просто адвальваецца, просто яму неабходна махаць час ад часу. Но вы ж ведаеце гэта ўсё. Якую будучыню вы сваім дзецям будзеце пакідаць? Еўрапейскую адукацыю крытыкуюць. І вы ж ідзеце і купляеце еўрапейскія тавары. Халера, яны не з'явіліся просто так. Гэта вось вынік той працы, інтэлектуальнай працы, якую надае базавая адукацыя ў Еўропе. Інстытуты, універсітэты. І потым з'яўляюцца геніі, якія прыдумваюць для вас тэлефоны, тэлевізары і ўсё рэшта. Яно не з'яўляецца на пустым месцы. Гэта тэхналогіі. Якую будучыню вы сваім дзецям малюеце? Вы што вы хаціце ім прапанаваць праз 3-5 год? Сістэму, якая іх ненавідзіць? Сістэму, якая будзе зашкварнік браць? Паглядзіце ў сетках, колькі настаўнікі б'юць дзяцей. На галаву не налазіць. Вы за гэта галасавалі? Вы за гэта вот зараз выходзіце на працу? Каб вашых дзяцей катавалі? Катавалі ў садочку, катавалі ў школе, катавалі ў інстытуце, катавалі ў арміі. Пра армію ўвогуле маўчу. Вы ведаеце статыстыку загінутых у арміі. Хлопцы вешаюцца, не вытрымліваюць. У мяне нет слов. Так што, беларусы, рабіце вынікі. Я, маленькая дзяўчынка, з 2 дзеткамі, страйкую з 27 траўня. Зрабіце лепш за мяне. Все, дзякуй, сябры. Завтра побачимся. Я падрыхтую максімальны для вас яшчэ матэрыял. Зараз трошки была занята на роликах, таму што неабходна пра нашых захварэўшых напісаць. Слава ўжо напісаў, мне трэба яго даганяць. Таму зараз папрацую трошки з ролічкамі і на заўтра ўжо зберу больш інфармацыі. Сёння у нас гарыць Тутбай, палае. Так что проявляем солидарность, идем на суполку, не забываем, глядим славу, глядим, як можем дапамагчы і долучаемся да распаўсюду, тому что для нас гэта вельмі балюча, і я нагадываю, что кожны дзень для онкахворага забираю у нас час, калі мы можем яму дапамагчы. Тому, калі ласка, долучайтеся, будьте солидарныя, я в вас веру, беларусы лепшыя, беларусы моцныя, я ведаю велічэзную колькасць афігенных беларусаў, які у вольнай Беларусі абавязкова з вами прывітаюцца, скажуць дзякуй за салідарнасць, усміхнуцца і скажуць, усё у нас будзе Беларусь. Шчыры дзякуй, жыве Беларусь, слава Украіне, алга Казахстан і Путін хуйло.